Перамога, якая дарагога варта. На 20-м адкрытым гарадскім конкурсе прафесійнага майстэрства ў Санкт-Петербургу вадзіцелі аўтобусаў прадпрыемства «Віцебская Аблаўтатранс» занялі трэцяе месца ў агульнакамандным заліку, прапусціўшы наперад толькі гаспадароў спаборніцтваў. Акрамя гэтага, новапалачанін Артём Быкаў заваяваў першае месца ў хуткасным манеўраванні, а віцяблянін Уладзімір Каторац стаў трэцім у намінацыі «Малады вадзіцель». З прафесіяналам, які кожны дзень перавозіць тысячы жыхароў абласнога цэнтра, пазнаёміўся Сергей Місурагін. Юбілейны турнір у Санкт-Петербургу сабраў самы прадстаўнічы састаў удзельнікаў за ўсю гісторыю правядзення спаборніцтваў. Свае навыкі ў фігурным ваджэнні аўтобусаў даўжынёй 12-18 метраў дэманстравалі прадстаўнікі з 10 гарадоў Расіі, а таксама каманды з Віцебска і Мінска. Беларусы пастаянна складаюць канкурэнцыю расійскім калегам, і падрыхтоўка да сёлетняга конкурсу «Профмайстэрства» была адпаведнай. Мы проводим отборочный тур, то есть мы проводим свои соревнования и, соответственно, мы уже видим, какие водители, то есть какой у них уровень подготовки, и формируем команду. В этом году мы готовились на станции Подкостельце в городе Новополоцке. Была выделена площадка, автобусы, и наши водители готовились к данному конкурсу. Кожны дзень у абласным цэнтры на маршруты выходзіць больш за 120 аўтобусаў. У ліку прафесіяналаў, каму даверана кіраваць грамадскім транспартам, працуе і вадзіцель пешага аўтапарка Віцебска Уладзімір Каторац. За рулём айчыннага МАЗа ён ужо 6 гадоў. Графік работы ў вадзіцеля аўтобуса вельмі спецыфічны, і кожны дзень патрабуе поўнай концентрации и самоотдачи. Мой рабочий день состоит из того, что в 4 утра я встаю и потихоньку начинаю собираться на работу. Потому что каждый день в 5 часов нужно подать автобус на линию. Машин сейчас хватает, машин много, людей тоже немало, пассажиропоток довольно-таки большой. Ну и вот в этом основная такая трудность, что нужно постоянно быть во внимании, постоянно не отвлекаться. В автобусный парк мы принимаем по ряду критериев. Это же у нас классность, это же у нас опыт предыдущей работы в качестве водителей, и не только автобусов, ряда других автомобилей. Это же у нас высокий морально-психологический отбор. Безусловно, каждый водитель проходит сдачу зачета по правилам дорожного движения. У конкурсе професійнага майстэрства Уладзімір прымаў удзел у трэці раз. Выступаць давялося на чужой тэхніцы, вучыць правілы дарожнага руху Расійскай Федэрацыі і сапернічаць з прафесіяналамі, якія водзяць машыны ў гарадах з мільённым насельніцтвам. У гэтай сітуацыі, лічыць, галоўнае, трэба было справіцца з нервамі. Единственное, конечно, нервы, уметь совладать с нервами, большое дело тоже. Вот, ну и показать себя на что-то способен тоже. Кожны год прадпрыемства «Віцебска Аблаўтатранс» праводзіць абласны конкурс «Профмайстэрства» і запрашае на яго вадзіцеляў з Санкт-Петербурга. А значыць, у Уладзіміра Каторца ёсць шанс узяць рэванш у расіян, толькі па беларускіх правілах ваджэння. Сергей Місурагін, Александр Рындзін. Навіны Віцебск.